Шановные коллеги, дорогие сябры, цикл низко лекций литературных сустреч санаторий под Клепсидрой вертается праз некалькі месяцев змушанага адпачынку. Вертается дякуючы традыцыйнай дапамозе польскага інстытута у Менску і яго бібліятэцы, хоць сёння па тэхнічных прычынах уключение отбывается не с библиотеки института, а с моей хатней библиотеки. Дожартовался я с небеспечными метафорами. Я про Бруно Шульца и санаторий под Клепсидрой. Сегодня сам на змушенной самоизоляции, але расповеду вам про одного из моих наиулюбленных польских поэтов, безумовно, одну з вершиню польской поэзии 20-го столетия. Я думаю, что я почну с цитаты, с верша, и вы по неповторным стиле, по неповторных образах сдогадаетесь, про кого ведется. Нехто книжечки пишет, и слава сляпая, з найвышэйшых званіцаў гудзеем стазвонна. Што мне слава? Я пра ўзнагароды не дбаю. Салют, Мадонна. Што мне рунь і прадвесня, і песня над полем, рыфмаваць вашы сонца і ваконц да скону? Толькі ноч, толькі ветер і дождж з алкаголем. Салют, Мадонна. Нехта жыў да мяне, значыць будзе і потым. Бохарон на пароме працуе бессонна. Гэты свет — сон вар'ята, жыццё с ідыётам. Салют, Мадонна. Я уплятаю у венок золотистую лотаць для цябе, самой тихой и ветлой, корона. Кабы мы воскрасаць мелі шчасця ды лётаць. Салют, Мадонна. Будзе коннай паліцыі неспадзяванка, будзе плакаць рэдактар, дурны, як варона. А тебе мой венок, мать, муза, каханка. Салют, Мадонна. Гэты верш 29-го года молодого, прекрасного поэта Константы Ильдефонса Галчинского. Константы, сын Константего, як ён рекомендовался некалькі разоў, напрыклад, у своих знакамітых Ноктес Анінэнсіс у своїм ночним тестаменті. Поет, який прожив насичене фантасмагоріями, пригодами, реальними і нереальними подіями, реальними і уявними подорожжами, літературними і самыми реальными у свете несчастьями. Усё гэта про Константы Ильдефонса Галчинского, магчыма одного з самых магутна і небяспечна адораных польскіх паэтаў. У сваім раннім вершы прозай сам поэт характеризовал уласную творчесть и заканчивал словами: «Громадяне, будьте пильными, я небеспечный поэт». Так, этой цитатой «небеспечный поэт» называется апошняя биография Галчинского Анны Арно, наибольш насыщенная фактами, крыніцамі цікавымі, у тым ліку вершаванымі матэрыяламі. Хоць пра Галчынскага заўсёды часта і ахвотна пісалі, пісаў польскі пісьменнік, літаратуразнаўца Андрэй Драйвіч, пісала ягоная дачка і захавальніца ягонай спадчыны Кіра Галчынская, писала доследчица Марта Выка и многие-многие іншие.
Галчынскага любілі перакладаць на ўсе магчымыя мовы, бо ён кідаў выклік, сама яго паэзія кідае выклік добрым паэтам паўсюль. Вашаму пакорнаму слугу, напрыклад, Галчынскі трапіўся ў правільных перакладах у правільны час студэнту першага курса філфака у расійскіх перастварэннях нобелеўскага лаўрэата Іосіфа Бродскага. Прайсці міма было немагчыма. Але давайце пра ўсё па парадку. Галчынскі нарадзіўся ў 1905, а памёр у 1953. І першае, і другое здарылася з ім узімку 23 студзеня, дзень нараджэння, 6 снежня, дзень смерці. І першае, і другое здарылася з паэтам у Варшаве. Варшава горад, у якім ён прыходзіць на свет і сыходзіць з яго. Але паміж гэтымі датамі з Галчынскім адбываецца шмат усёй магчымай геаграфіі. Шмат гэты паэт у розныя гады мяняе вуліцы, гарады і нават краіны свайго пражывання. Найчасцей з уласнага выбару, хоць двойчы у гэты выбар умешваюцца войны. Так, народжаны ў сям'і Канстанты, сын Канстантэга, я ўжо казаў, да? Канстанты Галчынскага, чыгуначнага тэхніка і Ванды Галчынскай з у дзявоцтве Лапушынская, дачка уладальніка рэстарацыі. Галчынскі праводзіць дзяцінства ў Варшаве, але яно хутка сканчаецца першай сусветнай вайною, і паэт на 4 гады паміж 14 і 18 апынаецца ў вымушанай эвакуацыі, апынаецца ў Расіі, ў Маскве, дзе ходзіць у польскую школу, але вельмі чуйна ставіцца да расійскай культуры, дзе на ўсё жыццё бліскуча засвоя расійскую мову, якая яму не раз прыдасца. Трэба сказаць, што ў Галчынскага ўвогуле геніальныя вушы што да замежных моваў. Ён фантастычны паліглот, ён свабодна валодае, апроч расійскай, ангельскай, французскай і нямецкай. Некалькі разоў гэта яму істотна дапамагае ў жыцці. Галчынскі ведае класічныя мовы. Галчынскі ўвогуле штосьці назаўсёды ўлітае яму ў вуха, і мы не ведаем, якім чынам гэта адгукнецца. Гэта чалавек з патэнцыйна неабмежаванай эрудыцыі, якая аукаецца ў ягоных, часам вельмі простых на першы погляд, але часам з падвойным, патройным і гэтак далей дном літаратурных творах. Пасля эміграцыі, эвакуацыі, Галчынскі вяртаецца ў Варшаву, і першы адрас, які ён стала памятае, гэта вуліца Товарова, вуліца Таварная, 54, вуліца, якая адбіваецца ў некалькіх ягоных вершах, а адзін так і носіць гэткую назву вуліца Таварная. У Галчынскага будзе талент за малёўкі з натуры, таму некаторыя адрасы з розных гарадоў і краінаў застануцца ў ягонай геніальнай паэзіі назаўсёды. Грае на мандалінах хлопцаў начная варта. Фарбаваныя стужкі ветрам паўсюль развесела. Зоркі нібы па рэчкі. І асабліва весела
у небе узыходить месяц. Просто за кинотеатра. С фабрик идут девчаты, пролетарские гурии, в устной у газировцы, а у вачах по сапфиры. Лузгают черные семки, голос крыху прокуренный, солнцу показывают груди, круглые быцам лиры. А коли змоукли струны с их песнями-танцами, месяц киномеханик зник за электростанцией и на товарной улице. Змрок, а у им алкоголь, устее, як боль. Это 1929 год. Галчинский уже активно пишет, спробуя своих сил не только у вершах, але и у фантасмагоричной прозе. Он автор нескольких прозаичных творов, сярод яких гротесково-сатирычная повесть «Порфирион Вослик». Позднее он напиша амаль дитячую чародейную каску «Млынок для кавы». Галчинский буде спрабаваць сябе у драматургіі і створыць самы маленькі тэатрык «Зялёная гусь». Галчинский буде спрабаваць сябе у перакладзе і увойдзе у літаратуры перастваральнікам Шэкспіра «Сну у летнюю ноч». Але перад усім Галчинский безумоўна лирик, хоть с однольковой легкостью ему дается чистый лиричный жанр, и настолько ж легкий он схильный до эпики. Галчинский створая у разные годы поэму за поэмой, часом великого объему, «Баль у Соломона», например, альбо поэма «Конец свету», альбо поэма «Народная забава», альбо у другой полове стагоддзя, уже пасля другой сусветной войны, поэма «Вид ствож» про знакамітага разбера скульптора, так? Альбо поэма «Завушніцы Ізольды», альбо знакамітая паэма «Необа», пра якую гаворка на перадзе. Галчынскі не мог не апынуцца на філфаку, прычым слухачом адразу двух аддзяленняў англістыкі і класічнага аддзялення. Галчынскі не мог не праславіцца ўжо студэнтам сваёй літаратурнай містыфікацыі, падрыхтаваўшы рэферат пра англа-шатландскага паэта Морриса Гордона Чыца. Рэферат был грунтоўны, там былі факты біяграфіі і даследавання паэтыкі, там быў шырокі ілюстратыўны матэрыял, гэта значыць цэлы блок грунтоўных польскіх перакладаў Чыца. Толькі потым высветлілася, што гэта не толькі даследаванне, але і містыфікацыя. Галчынскі прыдумаў свайго Чыца ад першай да апошняй старонкі яго творчасці і факты і ягоныя літаратурныя творы напісаў, сам паказаўшы як бы ўсім зубы паэта, містыфікатар. Галчынскі не толькі містыфікатар, але і правакатар, фокуснік, ілюзіяніст, безумоўна актыўны удзельнік варшаўскай багемы і саму гэтую багему з сабой у галоўнай ролі робіць безумоўна героем сваёй ранняй лірыкі, іранічнай, правакатыўнай, зубаскальскай. Найчасцей Галчынскі ўжывае слова «шарлатан», «шарлатаны», «крызіс у цэху шарлатанаў», так называецца другі верш на гэтую тэму, а
Перший я зараз не могу не процитовать в улице шарлатану. Кто полюбит шарлатана в свете черством? Только зорки недосяжным подарунком, у таемных сутареннях, горким трунком тешат сердце и шаманство, и блюзнерство. Их религия — смарагды и рубины, кров невинниц — только тема для сатыры, верать личбам 18-3-4, а с Еговы до Иисуса строить кпины. Шарлатаны Ватикану шлют проклёны, шарлатаны погрожают папам римским, плачут зорки над блюзнерством их неурымским и смеется с их погрозов змей зеленый. Кожной ночью с неба месяц неподробный, назирая штучный рай их полный шклянок, а под ранок звон фальшивых обяцанок и вандровных шарлатанов плач вантробный. Зранку сердце кроет болем нестиханым, звон костельный, безнадейный и пригожий. Выбач грешным шарлатанам, пане Боже, ты, что был и есть так само шарлатаном. С такой же легкостью Галчинский поравновывая себе с лунатиком, раз за разом пишучи лунатичные верши, описываючи гэтые подорожжи дахами. Але найбольш кранальны вышла короткая молитва сляпога лунатыка. Гэта чатырохрадкоўе. Ты водар даў кветкам, а дзецям усмешкі, і сонца, і зорак касмічныя сцежкі. Мне вочы верні, дай святла ім замхлёным, апаленым поўні. Шалёным, зялёным. Часам вобраз баемы прымае амаль як у вядомых, сусветна вядомай байцы пра стракозу і мураша, вобраз такога дармаеда, дэкадэнта набывае крылы матылька. Вось адна з найкаратейшых эпітафій, напісаных маладым Галчынскім, элегія матыльку раструшчанаму грузавіком. Ты лайдачыў і жыў як дзіця. Ты не бачыў задачаў жыцця і памёр безыдэйна. Хаця колькі колераў марна змятых. Мой ты вексель без покрыття, мой маленький, ні бе, ні мятлік. Але Галчынскі прадчувае, што з часам бяскрэснай, бязмежнай, нікім і нічым не абмежаванай баемнасці трэба будзе скончыць, бо прыходзіць гэты крэс, прыходзіць з чарадзейнай, гениальной, непераможной жаночей усмешкой Натальи Аваловой, потым Натальи Галчынской, з якой поэт побярэцца шлюбам 1 червеня 1930 года, и гэта будзе адзіны галоўны да смерти шлюб, хоць розныя выпрабаванні чакаюць каханых і сужанцоў. Наталля мае кроў расіянкі і грузінкі. Галчынскаму прыдалося веданне расійскай мовы. Эксцэнтрычны фотаздымак ён падараваў нарачонай сябе маленькага, голенькага ў адзін год, падпісаўшы любімай ад ненагляднага на
найчысцюткай расійскай мове. Увогуле Галчынскі зрабіў сваё каханне, сваю каханую і нават сімейны свой мудраелісты быт тэмамі геніальных вершаў. Даследчыкі любоўнай паэзіі Галчынскага, перадусім прысвечаны Наталлі, звярнулі ўвагу, часам звяртаюць іранічную ўвагу, як лёгка гэта кладзецца на тэксты віншавальных, як лёгка з гэтага робяцца тэксты віншавальных паштовак. Але гэтая іронія замешаная, мне здаецца, на моцнай зайздрасці. Настолькі чыстыя лірычныя тэксты з любых побытавых дэталяў замешваецца лірычная паэзія ў Галчынскага. Вось яно, вясельнае віншаванне якраз 1930 года, вясельная балада. Каб не гэтыя гузікі, быў бы просты мужык, мог бы дровы сячы, браць акопы штурмам, чорнае поле араць, а так фанфары і шык. Гляньце, вар'ят у цыліндры, вясельны фурман. Каб не гэтыя стужкі, ружы і чапракі, можна было б сказаць, ну вось, старая карэта, трэба здаць у музей разам вунь з тым паэтам, што з прыгажуняй усеўся, два галубкі. Каб не гэтая зорка, што пала ў ноч, можна было б падумаць, што ўсё прыснілі мы, залатыя прысады, а звежы на ўзбоч, мармуровы анёлак, лапоча крыламі. Каб не гэты вінок, і вэлюм, і мірт, месяц як німб, і твой безыменны палец, можна было б сказаць, што я проста малец, закаханы ў дзяўчыну, і ў нас яшчэ флірт. Можа і праўду, всё гэта нам толькі сніцца. Вечар, мой фрак, твой вінок, экіпаж, вазніца, і ўсё наша жыццё, салодкае, як дыханне, не дайшло б да сям'і, калі б не наша каханне. Трэба сказаць, што ў 1931-33 годах маладажоны праводзяць у Нямеччыне, у Берліне, дзе Галчынскі працуе культур-аташэ польскай амбасады ў Нямеччыне. Трэба сказаць, што пасада была сытная, капітальная, ідэальная. Трэба было б мець толькі быць крышачку большым чыноўнікам, а Галчынскі чыноўнікам не быў ні разу. Таму ён дазваляў сабе вольнасці, эскапады, хуліганствы. Яго трывалі столькі, колькі можна было трываць, але потым і гэтаму надышоў крэс. Сямейнікі вяртаюцца ў Польшчу, прычым вяртаюцца ў тагачасную Вільню, дзе Галчынскі з Наталлі жывуць з 34 па 36 год, жывуць на Зарэччы, цяперашні Ужопіс. Тут у 36 годзе і нараджаецца дачка Кіра Галчынская, а Канстанты геніальна апісвае ўсё, што падлягае апісанню, усё, што можа схапіць ягоны чэпкі талент. Напрыклад, верш «Замалёўка з натуры да халакостаўскага свету», габрэйскай Вільні, верш, які называецца «Вільня, нямецкая вуліца». Вільня, нямецкая вуліца, злодзей да злодзея туліца. Хацеў мандарынку з рынку, а прададуць мандалінку. Скажуць дэфекты дыкцыі. Не разбярэш без паліцыі, бо гэтай вуліцы найчысцей хрысціянскіх пужаюць дзяцей.
На шильде с футраным товаром щерится тигр с чарбата. Варьят бреде с самоваром, у самовары горбата. Конкурента был гал, что с клопами горбата. Не стали горбату куплять у варьята. На немецкой улице у Вильни роспачи, як у могильни. Бо на немецкой, где с давней поры селятся скурники и кушняры, сёння деятся страшные сцены. Шильды кричать: «Найлепшие цены! Знижки на футры и палито!» А не купляя никто. Что продавать мём? Облуки с месяцем? Господи, лепей повесится. Варьят с самоваром скача козой. Кризис крочить, як смерть с косой. Праз немецкую в улицу, где роспачи, нибы рыбы в воде. Вильня, немецкая улица, найбяднейшие норы. Хворы зыскинд сутулица ля старенькой миноры. Страўник болить, диарея, пятница, вечерея. Горкое счастье габрея, зыскинд подкрутить кнот. Над шильдой с тигровой скурою небо нависло хмурое. Сем небес, як сем нот. Вильня, немецкая улица, найлепший бильярд у Шульца. У одним таким верши «Ночь у Вильни» я зараз трымаю у руках першее выданне, першее белорусское выданне Галчинского 2006 года, где есть верш «Ночь у Вильни» у перестворенне нашего шановного светлой памяти поэта Олега Антоновича Лойки, где мои вочи зачапились за опошние родки. Тут же Виленка, речка сварливая, малая, захлипается черно, темно по-белоруску. У 2006 годе я дал веры Олегу Антоновичу Лойку, а потом разгорнул оригинал и учитался у этот текст, текст 1935 года. Даруйте, поспробую, як могу прочитать этот оригинал. В сердцу милость, а в поветшу жалость. Вятр в джевах тревожливых трещи. А тен дещ, то як би вятр мяв тифус. І вимаячило, мусі так і вільно, з дещем. І з такими навіленце мостками, гдже самобуйство, то тільки романтичнощ, з дорожкажами, пуйнонцими в мглістощ, з півярнями, гдже піюм жандарні. На плякаче жонт до пожички взива, дорожкажи твукумші, описку. Туш Виленка, жечка мала, сварлива, укаянца, чарно, чемно, по-російську. Зрозуміло, де у Галчинського по-російську добрий білоруський фантазер Олег Антонович Лойка вирішив перекласти і покинути у перекладі по белоруску. Пытанне, ці робіць гэтае суседства чорна, цёмна па-расійску ў гэтай трыядзе, ці ўпісваецца слова беларускае так, як хацелася б нам ідэальным мрэйрам, мройнікам, відаць, не. А па затым пераклад проста патрабуе сумленнага падыходу. Ці ж не так, дарагія калегі? Вось што выйшла ў мяне пасля пэўных роздумаў над тэкстам «Ноч у Вільні». Сэрца ныя, а ў паветры млосць. Назарэччы дождж таксама плача. Вецер, як на тыфус хворы госць, трызніць Вільні, мокры і гарачы. У шынку співаецца жандар, у імгле хаваецца фіякр. Самагубцы не хаваюць твар,
Это просто с моста кинуть якорь. На плакатах кризис и отчай. Бьють возницу п'яного у сосиску. И велейка, звадливый ручай, плача горка, темно, по-российску. 1935 год. Треба сказать, что семья уже у троих, потом вертается назад у Варшаву, Галчинские селятся у Варшавской ваколицы, у Аніне, Анін, які некалькі разоў апяваўся паэтам у вершы «Анінскія ночы», альбо ў трыптыху лірычным з такой самай назвай, толькі на старажытна-лацінскі манер «Ноктэс анінэнсэс». Зноў мы знаходзім пэўныя баемныя матывы. Вось верш 1938 году, які малюе нібыта лёгкае, бесклапотнае існаванне такога сабе паэта-інтэлігента, запатрабаванага ўсімі. У кожны гатовы прапанаваць яму працу і нешта заплаціць за гэтую працу, але паэта перапаўняе горыч. Горыч ад чаго? Побачите на приканце запрошение на плач. Ачмурелы, бягу праз варшаўскае лето, сустракаю шмат рознага люду. Заўтра будешь на конт либретта балета, ясно буду, хоть ясно не буду. Скабрея лето, джаз королева, кличе, дай назву для спеву про Еву, а я ей белый налил. 100 злотых узяў і зваліў. Ловіць рэдактар. Увечары ў друк трэба для перадавіцы даць загаловак. Хутчэй, мілы друг, узяць 50 і змыцца. Просіць Матыльда з шоу «Базілеусы». Вершык нам дай для шыльды. Ад базілеусаў зуб разбаляўся. Як жа імя той Матыльды? Просяць аддаць рэдактуру 5. А восьмой чакают мой нарыс. А полночи дзынь, журналисты не спять. Ваш комментар. Зараз, зараз, зараз вам бомбу в окно. Сябрукі, люди, что у снах только бачу. Пойдем поплакать на пляж, дараки. Я обвящаю день, плачу. Над недопетым пошлым куплетом, кволым балетом, хворым поэтам, менталитетам, что верить газетам, над языком, что лизал тым и гэтым, нашим населенным дуростью светом, и только плач не живе там. И, может быть, апошний из перадвоенных боемных вершов называется «Смерть поэта». Прочитаю его цалком, зауважьте, молоды Галчинский еще легко ставится до своей и наогул до смерти. Это может быть объектом пародии, объектом сатиры, объектом иронии и самоиронии. Як же изменится это уже десятигодия поздней с надыходом другой сусветной? Смерть поэта. Не уратовали припарки, а не лауры Петрарки, а не бульон за дваром. Доктор почухал бачки. Смерть от белой горачки. И сушел с гонораром. Радость целому дому. Вось и конец Содому. Сдыртился алкоголик. Больше не возьмешь ни чарки. Перерезали парки нитку тебе. Соколик. Жонка пляскала у латки. Скончаный лёс варьятки. Досыть пьяный, нерваны. Свояки понабегли. Хутка сгорыть у пекля. Клоун проспиртованы. Обступили суседки. И журналист с газетки выступил вельми строго. Кто был гэтый писака? Жил житё, як собака. Сдох, туды и дорога. Кто неводной спадницы не пропускал ни у столицы, ни у яе наваколле.
Кто спокушал невинных, кто не пивных, невинных не обминал николи. Кто, коли ішоў на каву, спойвал усю Варшаву. Ён не был херувимом, а творчий шлях удалы, тенитые скандалы у кавярнях с тувимом. Кто учинял нам дебоши, кто позычал у нас гроши для сябруков гарезов, верши читал про буры, а пасля у цензуры тексты наши резал. Преджаў пекла под свинок, ты заслужил гэткі вынік, алкогольный делирий. Каб же такие каналии, только так и канали. Раптом райские лиры, раптом небесные силы на анёльские крылы подхопили блюзнерца и понесли у вышине, у эфирное сине, нетвярозое сердце. Трэба сказать, что гэты верш натхнил гениального польского барда Станислава Сташеўскага на адпаведную песню, якую потым наиграл, записал ягоны сын Казик Сташеўскі разом с гуртом «Культ». А 1 верасня 1939-го шмат чего у творчести Галчынскага изменилось незворотно, изменилось, коли почалася другая сусветная война, Немеччина напала на Польшу. Галчынскі трапіў у палон у першыя дні. Трапіў у палон не да немцаў, а да іх тагачасных. Мы памятаем пра пакт Молотова-Рыбентропа, да іх тагачасных хаўруснікаў, да Сталіна. Але увогуле, каб казаць пра шасцігадовы лёс Галчынскага палоннага і вязня, трэба пачынаць яго вельмі-вельмі здалёк. Яшчэ ў 1928 годзе Галчынскі загрымеў, па сённяшняму кажучы, загрымеў у войска, і гэта мае такі сякі беларускі след у ягоным лёсе. Ён служыў у Бярозе Картузскай. Яго спрабавалі запратурыць у школу падхарунжых, але Галчынскі сам усё зрабіў, каб не стацца афіцэрам. Штосьці прачувала у ягоным лёсе, нейкая інтуіцыя. Ён паводзіўся ў найлепшых швейкаўскіх традыцыях, паводзіўся як класічны ідыёт. На пытанні на вайсковым экзамене, што такое карабін, не міргнуўшы вачыма, адказаў прылада д'ябла. Ну, ці можна рабіць такога падхарунжа. Потым, ну, зрэшты, прачытаю вам гэты пазначаны бярозаўскім, бярозава-картузскім следам верш маладога Галчынскага «Стайня ў зімку». Высокага золата паэзіі каштуе радок, дзе дзяншчык, ардынарец, паглядае на каня як на вышэйшага па званні, бо гэта конь генерала. Стайня ў зімку. Снег калючы і цяжкі, снег цісне на дахі. З цёплай стайні шыбаюць драпежныя пахі, коні цуглі жуюць, і ты бачыш уночы іх чырвоныя губы і блакітныя вочы. Ардынарец ад радасці ледзь не самлеў, покуль чысціў пачвару з мянушкаю леў. Леў вышэйшы па званні, бо конь генерала. Зорка згасла, і ўзоры са шкла пасцірала. Ардынарец заснуў, можна выйсці нарэшце. Сонца ззяю ваччу, як вянок на невесце. Вецер свішча, ой, люлі, кароткім калі, сіні меч, заганяючы ў горла зямлі. Гэта яшчэ з 1928 года прывітання. А вось так у 1939 Галчынскі не ведаў, што з проста знакамітага ў вузкіх баемных колах адзін гэты верш зробіць яго
зрабіў бы, каб ён напісаў адзін такі верш, а найулюбёнейшым паэтам Польшчы. Песня пра салдатаў з Вестэрпляд, песня о жаўнежах з Вестэрпляд. Калі забжытая зямлі агнём пагналі каты, чацвёркамі ў нябёсы ішлі салдаты з Вестэрпляда, а лета ў тым годзе было выдатнае, ішлі і спявалі, не бяды, што так балелі раны, бо як цудоўна ісці туды, на райскія паляны, а на зямлі было столькі верасу для букетаў. Стрымалі ў Гданьску першы ўдар нямецкае гарматы, цяпер высока паміж хмар салдаты з Вестэрпляда, а ўсе, хто мае слых і зрок, ім не забыць даскону, як чуўся ў небе роўны крок марскога батальёну, і спеў чуваць было такі нябёсы схоў часовы, ідзём, але не навякі у выры верасовы, бо ў дзень, калі вятры вайны абвесцяць час адплаты, у Варшаву спусцяцца яны, салдаты з Вестэрпляда. 1939 год. А неўзабаве ўжо з палону Галчынскі піша верш «Сон жаўнера». Плыве зялёная лодка. Так блізка дастаць рукой шчасце маё, салодка, дом, калыска з дачкой. Будуць на падваконні зноў чырванець герань, жонка ў акенца глянь, жонка плясне ў далоні, жонка вылеціць птушкай да мяне на дарогу, слёзы цішэй, дачушка спіць яшчэ, дзякуй Богу, як матуля здаровая, да калыскі схілюся, што было, прамінула, дзякуй за ўсё, Ісусе, хочаш есці? Не трэба. Хочаш гарбаты? Не. Дай на цябе з дачушкай паглядзець. Хоць у сне. 1939 напісана ў няволі. Я пачынаў казаць пра тое, што Галчынскаму ўдалося размінуцца з афіцэрствам. Усе ягоныя калегі афіцэры, што трапілі тады ў сталінскі палон, четвёркамі, ды паўсякаму, пайшлі ў неба ў Катыні. А вось простыя шарагоўцы, сярод якіх быў і Галчынскі, былі абмененыя, і Галчынскі на 6 год трапіў у нямецкі палон, і наступныя вершы, ён іх напісаў вельмі не шмат у палоне, але пісаў. 6 год я маўчаў, як скала, казаў ён, але былі і геніальныя выключэнні, напісаныя ў лагеры Альтэнграбаў. Найлепшы, відаць, з такіх вершаў ён у 44 годзе напісаў і назваў «Матка Боска Сталягов, Божая маці палонных». Куды, дарэчы, дзеліся уся іронія наконт вышэйшых небесных сілаў, у Галчынскага памянялася паэтыка, самі абставіны рабілі з яго сур'ёзнага лірыка. Лістападаўскі вецер дыхаў цяплом і скрухай, рэхам спаленых стужак, а за калючым дротам жаліўся лісцю букаў, нібы апошнім нотам. Выйшла з-за букаў да вязня і сказала: «Паслухай, я ускладаю на голаў рукі табе, а ў далонях міласэрнасць і мужнасць чалавекам застацца. Я начэй тваіх стома, дзён бясконцая праца, барацьба і малітва, Божая маці палонных. Ведаю страх і роспач
моцного и слабого, одинокие ночи и листы над осветь, небо кветки сплетаю, и в одином букете все покладу для трона, сына моего и Бога. Господ зерне с небесов и всему давши рады, так поменяя имены болестям и потребам, что яны перетворятся у диаменты и смарагды, и наистрашнейшая гора стане зеленым древом. Я застануся с вами до конца с вашим болем, буду цвести вербою усим, кто гине от стюжи, песнею над отчаем, солнцем над минным полем, греючи ваше сердце, як замерзлые ружи. До сустречи, сыходжу до жанчин и девчаток, отнесу в их бараки добрые сны с навидами про незабитых хлопцев, про мужов, немауляток, а померлых от ранов колыхатьму рабинами. Про Галчинского захавалися згадки, и он поводится у лагеры вельми и вельми человечно. Можно сказать, ему самому житё ратуе ведание шматликих замежных мовов. И он працуе, коли можно так сказать, перакладчиком, и робить усё, кап, усими правдами и неправдами, часом недокладно перакладаючи, часом выкручиваючися, робить усё, кап ратовать житье живых людей. Коли верить Галчинскому, у ягоной кайстры две книги. Библия и ягоны улюбёны ангельский письменник и поэт, абсурдист Льюис Кэрролл, якого ён богомить, у духу якого хоча написать. Але Льюис Кэрролл з усім нонсенсом для яго, конечно, синоним мирного часу и обяцанне надыходу гэтых мирных часов. И он сам себе у дённику обяцае, коли выживу, напишу у кэрроловским духу верш про самотную помпу. Забегаючи крышечку наперед, давайте покажу вам его, бо Галчинский выжил, Галчинский вернулся у Польщу, Галчинский стримал свое слово, свое обяцанне патрону Кэрроллу и написал про помпу. Стоит самотная помпа, на улице хрыза помпа, стоит годов уже 100. Кран ее пыса дельфина, с пысы течи повинна. И что? Часом прыде словацкий, да у поэтичным запале на яе и не зерне. Часом кажан варьяцкий, а каб ваду помповали, дык не. Поуня, як помпа небесная, сёння такая помпезная, золото з неба бруёй. Шумять жалобные туи, с помпы никто не помпуе. А ёй, часом прыдуть халдеи, с Геною у городею, с Вавеля у Вавилон. Чародейство — крик моды, о помпе самоты проклён. Помпа чакая терпливо на приход водолива, что у дорозе яшче. На ручку натисне и хлыне, як золото с неба плыней тяче. Есть актуальные справы, край наш таки цікавы, и гэтому, и тому. Есть котяняты, щаняты, а я день и ночь, як наняты, только помпой заняты. Чому? 1946. А не так давно гениальный польский музыка, интерпретатор великой поэзии Грзегорз Турнау зробил з самотной помпы Галчинского выдатный музычный твор, пропоную послухать. И оригинал, и музычное растворение. Thank you.
Stoi samotna pompa w ulicy Chryzopompa przy placu. Z rury gęba delfina dawny świat przypomina, lecz na co? Czasem przyjdzie Słowacki, zamyśli się, odfrunie, nawet nie dotknie. Czasem list od Drużbackiej, zresztą Wron i Gacki samotnie, owszem samotnie. Uliczka jak sen kurzy, a księżyc taki duży na poprzek. Żałobne szumią tuje, pompy nikt nie pompuje, niedobrze. Czasem czarnoksiężnicy przystaną w tej ulicy z gwiazdą Heroda. Poszepcą, zrobią swoje, lecz pompie, pompie mojej, jakaż wygoda. Więc śni się nocą pompie, że wodnik z nieba stąpił i wreszcie rym z pymsi woda leci, księżyc w niebie świeci jak pierścień. Але я забег з вяртаннем у Польшчу і з самотнай помпай крышачку наперад, бо вяртанне дадому нават пасля вызвалення з лагеру для Галчынскага зацягнулася на увесь 45-й і нават да весны 46-го года. Рэч у тым, што ідэальны сем'янін, эталонны апявальнік жонкі і стваральнік, умовіць, вершаў пра сямейныя каштоўнасці, закахаўся, прычым не ў адну, а фактычна ў некалькіх жанчын у Галчынскага ў 45-46 годзе развіваецца. Тры паралельныя раманы. Каб гэта зразумець, трэба уявіць сабе вязня, які некалькі год не бачыць жанчын, а паралельна расце, дзякуючы салдатам з Вестэрпляты, дзякуючы ягонаму вершу пра польскі сцяг, расце слава яго як нацыянальнага паэта, і трэба сказаць, што выходзячы на свабоду, ён адразу выйшаў у абдымкі польскіх патрыётак. Нічога не асуджаю, але гляджу з разуменнем на гэтую сітуацыю. Некалькі гэта ўсё адлюстроўваецца ў ягонай паэзіі. Гэта знакамітая нізка «Сёмае неба», напрыклад, дзе ёсць такія 8 радкоў. Я з аўтобуса выйшаў узімку, уратаваны тваёй малітваю, выйшаў проста ў твае абдымкі, твае водары, валасы твае, месяц сцежку вымасціў с намі, і за дрэвам схаваўся нема, ноч пярстёнак замкнула над нами, и настала сёмае неба. Протягиваючи гэты вобраз пярстёнка, Галчынскі мог писать вельмі лирично, вельмі надрывно, а мог паўжартам. Вось гісторія відавочна з бельгійским Брюсселем. У фоне гісторія флірта. Сустрэў дзяўчыну і млее, з размовамі прыстае, што бачыў у Галілеі пад фігавым дрэвам яе. Ноч, каза, гучала спевам, поўная нотаў і кветак, а ты пад фігавым дрэвам мне ручкай зрабіла вось гэтак. Ты мела павязку на сцёгнах і голуба з матыльком, а ноч, надзеўшы пярстёнак, венчалася з маладзіком. Увесь гэты цырк трывае і 5, і 10 хвілін, а потым яна ў трамвай, і ён застаўся адзін.
догнал я ее уже на пляце, где постамент с неким вершником сказал: «У твоим палаце усе птушки спевают вершами. Я помню кожную птушку, я сябра усим твоим ружам. Я быть тебе рады за служку, хоть лепи законным мужем. Буду от силу темных боронить, як конвой. Сгублю и знайду твой перстенок. До речи, бери, и он твой. Я на ему: вы варьят, а садите назад». И тут завея. Обои сгубилися у завирусе. Быкотяне слепое. Я на ему: я боюся. А он глядит на перстенок и водит я е дворами. Кричит на снег, як детенок. А потом сховались в храме. И так надейно сховались, что навод поцеловались. Брюссель, 1945 год. Альбо зусім іншие интонации и зусім інший надрыв у лирицы. Коли перестанешь кахать, ничего мне не кажи. Бог, что так само все ведает, только смеется меж зорок, коли у пустельнях оазисы зникают, як миражи, коли посылая нам голод, землетрус и поморок. Альбо: покахал тебе у синюю полночь, что была без межев и стрехов, коли сердце светится побач, я вздыхну, и ты, быцам реха, покахал у короне и босую, на светанку и у темры боскую. А коли мне скажешь не веру, что кахай не было гэтким моцным, откажу: запытайся у ветру, что взрывая зорки над мостом, и дуброву бере у облогу и шукая, шукая, шукая ягоды глоху. Карацей, я б хотел, каб вы разом со мной задумаліся над выбором, які рабіў Галчынскі. Галчынскі тягнул час и не спешал вертаться у социалистичную Польшу. Блукаў паміж Брюсселем и Парижем, Парижем и Брюсселем, заблытался у каханнях до трох жанчын, потым у до Кіры Галчынскай праз гады прыйдзе хлопец, и дядька уже представится Костиком, так само Константы и Дефансом, ейным братом. Это все на одной шале. Да? На другой шале Польша, Польша, с якой его более не выпустить, коли он туды вернется, где ему яго прымусіць быць сацыялістычным паэтам, ён у гэтым не сумняецца, але у Польшчы чакае Наталля, жонка, у Польшчы чакае Кіра, дачка. Выбар зроблены геніальным паэтам. У сакавіку 46-го года Галчынскі вяртаецца у Польшчу. Вяртаецца героем, вяртаецца з знакамітым паэтам. Варшава разбураная, і Галчынскі з жонкай атрымліваюць часовы прыстанак, як і шматлікія літаратары іншыя, Ежа Анджыеўскі, напрыклад, і многія-многія. Фактычна літаратары атрымліваюць комнаты, пакоі ў літаратурнай камуне, назовем яе так, альбо ў літаратурным доме ў Кракаве на вуліцы Крупнічая, 22, дзе волі лёсу Галчынскі хутка адтуль з'едуць, а месца роўненька гэтую жылплошчу, гэты пакой атрымае юная Віслава Шымборская з тагачасным мужам. Нешта правільнае
деяться у природе за поэтичной пероемностью. За гэтые пару год, 46-47 життя у Кракове, Галчинский загорается зноў, як найновейшая поэтичная зорка, творачы цуды лирыкі з нічога, творачы на мяжы сну і явы, на мяжы рацыянальнага і самага-самага фантастычнага да такіх кракаўскіх шэдэўраў належыць лірычная нізка зачаравана дарожка, зачараваныя дрожкі. Прапаную вам паслухаць фрагмент, хаця б першую частку, голасам самога паэта «Зачаравана дарожка» дайшла да нас у выкананні аўтара. Зачаравана дарожка. Запытайце Артура, дае слово не кламе, але было як улал 6 слов в тым телеграме. Зачаравана дарожка, зачаравана дарожкаш, зачаравана конь. Cóż, według Benalego, czarnomistrza Krakowa, to nie jest nic takiego dorożkę zaczarować, dosyć fiakrowi w oczy błysnąć specjalną broszką i jużeś zauroczył dorożkarza z dorożką, ale koń nie. Więc dzwonię. Servus, to pan Ben Ali? Czy to możliwe z koniem? Nie, pana nabujali. Zadrżałem. Druga w nocy, pocztylion stał jak pika i urosły mi włosy do samego świecznika. Zaczarowana dorożka, zaczarowany dorożkarz, zaczarowany koń, niedobrze, serce, głowa, w dodatku przez firankę, srebrne dachy Krakowa jak sekundum Joannem, niżej gwiazdy i liście takie duże i małe. A może rzeczywiście zgodziłem, zapomniałem, może chciałem za miasto, człowiek pragnie podróży, dryndziarz czekał i zasnął, sen mu wąsy wydłużył i go zaczarowali wiatr i noc i Ben Ali. Zaczarowana dorożka, zaczarowany dorożka, zaczarowany koń. Зачараваныя дрожкі. Наталле. Ліхтарыку зачараваных дрожак. Частка першая. Алегра. Запытайся ў сяброў. Яны ў курсе таксама. 6 загадкавых слоў. Вось уся телеграма. Зачараваныя дрожкі. Зачараваны вазніца. Зачараваны конь. Напісаў без памаркі чарадзей Бен Алі. Зачароўваць фурманкі вы таксама б маглі. Бліснуць фурману ў вочы адмысловую брошкай. Бліснуць брошкаю двойчы. Зачаруюцца і дрожкі. Але конь не. Званю. Ці магчыма, каб коні? Бен Алі ў тэлефоне. Не паверу ў хлусню. Шчэрыць рот белазуба, паштальёну начы. Валасы ў сталі дуба, хоць ад жаху крычы. Зачараваныя дрожкі, зачараваны вазніца, зачараваны конь. Задрыжаў і заахаў. І кружылася п'яна срэбра кракаўскіх дахаў, нібы словы ад Яна стаць загадвалі зоркам. Панад лістям на якар. Можа, я пад вячоркам сам замовіў фіякар. Можа, прагнуў натхнення і хацеў у вандроўку. Мо рамізніку сненне звілі вус у вяроўку. І з нячэўку прыйшлі. Вецер, ноч, Бен Алі. Зачараваныя дрожкі. Зачараваны вазніца. Зачараваны конь. 2. Алегро састенута. Ад Венецыі аж да суконнага рада на Артуру і Ронарду вісну анучы. Але крочыць няпроста, як даць сабе рады. Свеціць шыльдамі кракаў на трох небаракаў і шалёныя літары лепяцца ў кучы. 3. Алегретта. У ночы набіванне чучал, у ночы крама ўсё для хаты, у ночы кава і гарбата, у ночы мяса і малако, у ночы мэбля рококо, у ночы лазня і цырульня, казі ў ночы кон і гульні, у ночы шоу кароль Ямайкі, у ночы станікі і майткі, школа танцаў на тры чвэрці, вальс
а решта скоки смерти. Уночи гурт, сябры костела, уночи все, что есть наукола. Словом, вечные сябры, ночь и ночные ветры. Четвертое. Аллегро Манон Троппо. Мы пришли до корчмы у Муринов. Эх, с полымя ды в огонь. Только погляд на пляц я кинул. Звар'ятееш от гэткіх навінаў. Зачараваныя дрожкі, зачараваны вазніца, зачараваны конь. З вежы Мар'яцкай святло цярушыць, а конь уяві сам вушамі варушыць. Пятае. Алегра кантабеле. Грыва і хвост адліваюць белым, вецер у грыву і белы вэлю. Панну до шлюба везе фурманка, панну и матроса, яе каханка, вабіў матроса, мора блакіт, кинул дзяўчыну, змяніў краявід, ды помыліўся, з'еў яго кіт. Следам за любым невесту ў труну, смерть не пакінула панну адну, так, бо каханне вялікая сіла, нават паскону іх зноўку злучыла, зноўку трымае возня кляйчыны. Едзе жаніх з прыгожай дзяўчыны, недзе ў прадмесці, ў старой капліцы, цілі-цілі цеста за месяца, злучыць навек з сужанцом сужаніцу, ксёндз мясцовы, падобны да месяца. Ноч з матросам яго абранніца, але як не шкода, з раніцы у браме, дзе дражняць няўмекаў, барочныя сны мастакоў, згінуць нібы пад векам, на веки веков, зачарованные дрожки, зачарованы возница, зачарованы конь. Шостое. Аллегро фуриозо алля поляка. На рагу пивной и шпаркой грае вальс слоны под чаркой, кнайпа ходит ходором. Там у слоика гурки и панад кухлями дядьки, зачарованные водором. Промовляя пан Аношка, покуль трошки, маем дрожки, покуль висла, мая хвали, а мы коней заховали, и не стоит вазок порожним, застануться вместе кожным, хоть не дужие цены, хоть не шмат, но хоть одны. Зачарованные дрожки, зачарованы возница, зачарованы конь. 1946. Зразумело, у Кракове. У 48-м и 49-м семья Галчинских живе у Шчетине. Еще один адрес, где она отрымливает целый дом. Галчинский пленно там творит, але с еще большей охвотой вертается у Варшаву у 50-м на у кватеру на аллее Руж. Хоть так направду, самым опушним и самым пленным местом творчества Галчинского зробилася навод не Варшава, а узбережье Ницкого озера, Лесничевка, Праня, куды Галчинского почали ласкаво запрошать на кожное лето с 50-го года и до конца его життя. 4 сезоны у Лесничоўцы Прання, где теперь, до речи, працуя музей Константа Ильдефанса Галчинского. Вот эти 4 леты и ранние осени зробилися, можно сказать, с золотой порой, периодом его апошняга и найвышейшего творчего взлету. Грех не... Место, где он написал поэму «Вид створ», где он написал поэму «Небо», где он написал «Ольштинскую хронику», где он написал поэмку не... «Теневеличкий лиричный цикл «Споткание с мати». Я прочитаю верш вересня 1952 года у Лесничоўцы. Тут, где у небесах целый хор, распяяный зорок, домик с червоной цеглы, обживая погорок, наш схол, лесничевка Праня, у вераснёвы, у Брайне. Хмель на рогах оленевых ледь трымается сыпки, шибы у листьях осенних, восень во всхлипах скрипки, ледве кранеш скрипку тую, жалится
и лемонтуя. За окнами лес и поле, хвоям музыка снится, ночь приходит по воле, а на столе газница, шумит, светло говоркое, кажут, Шопен мел такое. Ночь музычной вихурой должится до світання. Месяц со сребной фрезурой грає, як бах на органе, и елки, дубы и хвои, фортепиано живое, что у лесничоуцы пране, грая за усих старанней. Ветер блукал дубровой над озером летутенью, а порой вечеровой знов газницу и тенью филигранное гранье, и месяц с его дарами, нибы лихтар прибрами, у лесничоуцы пране. Едет фурманка ночи, як дитячий малюнок, фурман заплющил в очи, коник згубил керунок, тени бегут по стенах, сребный фиакр у тых тенях, у лесничоука пране, подороже, до ранне. Ночь засыпая подворок сребным светлом бы снегом, шибы у зихтенни зорок робить узорным небом, и як сябровка близкая, зорка з люстерка близко. Треба сказать, что позднему Галчинскому, конечно, доставалось за супрацовництво с системой, як, до речи, доставалось и от самой системы, за дробное мещанство, як, например, его Адам Важик песочил и разбирал по костках на з'їзді польських письменників, де Галчинському казали, пора звернуть шию вашій канарейці, а й он парировав, але тоді буде видать клетка з кратами. Галчинський вельми специфічно хвалив польську систему. І он робив это так, що усім робилося неймко от абсурдності гэтага. Ось хвалебний верш, до якого не придерешься, послухайте. Благословенные крылы птахов, что купаются зранку у солнца, наши подвиги и наши страхи, наши сны и наши бессонницы, благословенные серп и оловок, благословенные штыль и бура, молодик, Шопен у облоках, ночь, ягоная партитура, благословенная радость и скруха, мед и леки у часы хворобы, благословенный летчик и муха, авиатор высокой пробы, благословенная дождь и спека, и каханье, светоч один, кожный верш Александра Блока и твои Тициан картины, благословенные скоки зайца и падение каштанов в обзим. И такие, как я, что угрызается у безнадейную рифму в осень. Благословенная соль на ране, гузаки по мужчинской бойце, усе балконы и усе ерани, по яких сумуют пробойцы. Благословенный святый с молитвою и солодки грешнику плод. А наиперш корабли, корабли твои, польский флот. Лечите сами. Ці ёсць гэта сацыялістычным рэалізмам, у якім неаднакротна дакаралі Галчынскага потам. Ну і апошні верш, якім грэх не скончыць гэтае чытанне, адзін з фірмовых шэдэўраў Галчынскага: лірыка, лірыка, тліва, дынаміка, ангелологія і даль. Ти мне узнагороды, ти кары, я стал допотопной почварой, ти то волкотауром, ти то минозауром, ти кота анелом амаль, бо лирика, лирика, крохкая эурика, ангелология и даль. Иду, скажем, разом с Артуром, и полня узыходит над муром, Артур мне ратунку, от гэтага трунку няма, я ж не слухал, на жаль, бо лирика, лирика, крохкая эурика, ангелология и даль. Меня все на свете жахливо боятся, бо только приходжу на любую працу, пишу слово «висла», и одразу повисла слеза, контрабандный кришталь, бо
Лирика, лирика, крохкая эврика, ангелология и даль. Не треба дивиться, коллега поэте, бо я 6 годов прободялся по свете, бо Польща наукола, як арфа эола, бо у сердце спевая рояль, бо лирика, лирика, крохкая эврика, ангелология и даль. Не смейтесь, люди, я веру прогрессу, я нават читаю державную прессу, я сам надрукую поэму такую, як глина, як камень, як сталь, бо лирика, лирика, крохкая эврика, ангелология и даль. Я хутко загнуся от гэткой штуковины, и прыдзе увесь Кракаў на супер паховины, и нехта з палякаў бы верш накалякаў, и танчылі, танчылі баль, бо лирика, лирика, крохкая эврика, ангелология и даль. На камне напишуть от шчырага сэрца, у гэтай магіле вар'ят і блюзнерца, а хтось ад рукі дапісаў бы радкі, як самы пачэсны медаль. Лірыка, лірыка, крохкая эўрыка, ангелалогія і даль. 1946 год. Перад тым, як я прапаную на прыканцы гэтай лекцыі паслухаць цудоўную песню, якую Гжегаш Турнау зрабіў з лірыкі. Лірыкі. Хачу шчыра падзякаваць польскаму інстытуту за запрашэнне правесці гэтую лекцыю. Хачу праанансаваць сустрэчу праз тыдзень у наступны аўторак о 17 гадзіне. Мы пагаворым пра Станіслава Лема і яго фантастычныя. Тут гэтая таўталогія будзе пасаваць ягоныя фантастычныя раманы, фантастычную фантастыку. Што яшчэ? Наўздагон, гледзячы, паглядзеўшы, паслухаўшы, не лянуйцеся і не саромцеся, пішыце свае пытанні ў каментары, абяцаю ў каментарах жа на іх адказаць. Шчыры дзякуй і да сустрэчы, пакідаю вас у абдымках музыкі. Лірыка, лірыка, ткліва, дынаміка, ангелалогія і даль. Sam nie rozumiem, skąd to mi się bierze, że jestem mitologiczne zwierzę, ni to świniobyk, ni to kotopys, w ogóle z innych stron. Idę powiedzmy wieczorem z Arturem, nagle księżyc wschodzi nad murem, Artur ostrzega, bo dobry kolega, nie patrz, a ja jak bóg. Liryka, liryka, tkliwa dynamika, angelologia i dal. Liryka, liryka, tkliwa dynamika, angelologia i dal. Wy się nie dziwcie, śliczni panowie, 6 lat po świecie tułał się człowiek, a tutaj Polska i harfa eolska, w ogóle cud jak z nut. Liryka, liryka, tkliwa dynamika, angelologia i dal. Liryka, liryka, tkliwa dynamika, angelologia i dal. Thank you.
grzebie, pod korniszą, niech epitafium mi napiszą. Tu leży magik i mam piszą, pod spodem taki tekst. Lirika, lirika.